Ці была ў пасляваенным БСР дэмакратычная пазіцыя? Як савецкая ўлада з ёй змагалася? А можа, не было нікога? Ніяк не змагалася, бо пасля Сталіна ўсё стало спакойна і больш-менш дэмакратычна. Вітаю, сябры! З вами Юрась. Разам з праваабарончым цэнтрам «Вясна» мы разбіраемся, у якім прававым полі жылі беларусы і беларускі ў розныя часы. Сёння пагаворым пра дысідэнтаў БСР 50-80-е гады. Хто гэта? Якія тактыкі супраціву яны абіралі, ды як складаліся іхныя лёсы. Будзем удзячныя за падпіску і камент, калі для вас гэта бяспечна. Гісторык і археолог Міхась Чарняўскі згадваў такі абразок з дзяцінства, калі вучыўся ў школе. На занятку батанікі ўбачыў прыгожыя малюнкі раслінаў, а яму кажуць: маляваў Слаўка Лапіцкі з нашай школы. Яго расстралялі за Беларусь. Расціслаў Лапіцкі быў лідарам паземнай антысавецкай групы на Мядзельшчыне, і яго сапраўды расстралялі ў 1950 годзе. Разам з ім судзілі яшчэ 18 шкаляроў. 12 з іх атрымалі тэрміны па 25 гадоў, рэшта па 8-10. Яшчэ былі арганізацыі «Чайка», «Гарт» і іншыя, у якія ўваходзіла моладзь, распаўсюджвалі улёткі, самаробныя газеты. Мноства групаў навогул не мелі назваў, мы пра іх не ведаем. Але дакладна вядома, што Слонімшчына, Баранавішчына, Мядзельшчына і шмат якіх іншых рэгіёнаў былі спрэс-антысавецкімі. То тут, то там МГБ, Міністэрства дзяржбяспекі, раскрывала і судзіла людзей. У 1949 годзе ў горадні быў арыштаваны і асуджаны на 25 год Уладзімір Кісель, сябра Саюзу змагання за незалежнасць Беларусі. У тым жа годзе арыштаваная Вера Касмовіч з мужам паводле той жа справы. Урэшце лідар арганізацыі Іван Раманчук. Апошняга ад расстрэлу ўратаваў часовы маратор у СССР на смяротнае пакаранне. Але свае 25 гадоў ён цалкам адседзеў у Варкуце і Мардовіі. Нават пасля смерці Сталіна, ужо ў 1956 годзе, проста на лекцыях, сілавікі затрымалі выкладчыка гарадзенскага педінстытута Браніслава Ржэўскага, які багата публічна гаварыў пра дыскрымінацыю беларускай мовы. Далей 7 гадоў. Праз год у Менску за ўлёткі супраць русіфікацыі ў рукі органаў трапілі браты Міхась і Лявон Белыя. Усе народы прагнуць сваёй волі, улады, песні, пісалася ва ўлётках. Вынік па 7 і 10 гадоў лягераў. Тым не менш, часы змяняліся. Надыходзіла хрушчоўская адліга, але ці знік супраціў? Зараз раскажу. У 60-х улады БССР справаздачыліся ў Маскве. Маўляў, аніякіх антысавецкіх настрояў у рэспубліцы няма. А Хрушчоў нават пахваліў беларусаў. Маўляў, тыя першымі ўвойдуць у камунізм. Але вось 1963 год у Менску скандал, бо КДБ выкрыў групу Хаджанкова. Студэнты знайшлі ў лесе выбухоўку часоў вайны і планавалі падрыў глушылкі на Залатой горцы. Глушылка – гэта антэна, якая глушыла варожыя галасы, у тым ліку радыё Свабоду. Сергей Хаджанкоў, які 10 гадоў адпакутаваў у лагерах, згадваў: ад самога дзяцінства я сутыкаўся з дзецьмі асуджаных і самімі асуджанымі, сярод якіх было шмат нявінна пацярпелых ад культу асобы. Размовы і расповеды зрабілі на мяне моцнае ўражанне, пакінулі моцны след і сфармавалі мае палітычныя погляды. Я занадта рана зразумеў, што ў нашым грамадстве ёсць багата несправядлівасці. Я не верыў нічому, што казалі нам у школе пра дэмакратыю, свабоду і справядлівасць нашага ладу. Зрэшты, супраціў не заўжды насіў узброены характар. Часта гэта былі падземныя групы ды публічныя спробы бараніць свае правы і культуру. Так, у 1968 годзе з БДУ быў адлічаны Алесь Разанаў, які збіраў подпісы за тое, каб навучанне ва ўніверсітэце вялося па-беларуску. Разанаву пашчасціла, за яго заступіўся цэлы народны паэт Максім Танк. Наогул, той момант, што ў БССР старанна вычышалася ўсё беларускае, стаў моцным трыгерам для інтэлігенцыі. Нават Машэраў не рызыкаваў выступаць па-беларуску, у адрозненні, напрыклад, ад украінскіх і літоўскіх камуністаў. А ў КГБ, сваю чаргу, быў створаны цэлы аддзел для нагляду за праявамі беларускага нацыяналізму. У ход ішлі таксама і правакацыі, бо калі ты беларускамоўны, цябе бяруць у абарот. Вось што згадваў Міхась Чарняўскі. У інтэрнаце прыходзіць адзін з суседняга пакоя і прапануе навучыць, як рабіць выбухоўку. Я кажу: ведаеш, пакуль не трэба. Калі прыйдзе час, я да цябе падыйду. Потым адзін, скаціна, раптам загарэўся навучыць мяне друкаваць улёткі. Падслухоўвалася ўсё, і таму мы, калі збіраліся, то рабілі ўсякія дні народзінаў. Калі так проста сабраліся некалькі пакояў, гэта ўжо бралі на ўвагу.
Шпіянаж быў абсалютнае, татальнае сачэнне. Дарэчы, сам Чарняўскі пасля ўсё ж стаў фігурантам справы акадэмічнага асяродку. Гэта ўжо пачатак 70-х. Тады КДБ аб'яднаў у адну справу шмат прадстаўнікоў інтэлігенцыі, у тым ліку супрацоўнікаў Акадэміі навук. Войну ім ставіліся сходы, вывучэнне перадваенных беларускіх выданняў, а таксама кантакты з былымі палітвязнямі Ларысай Геніюш, Міколам Уладчыкам ды іншымі. Цікава, што лідарам групы хацелі зарабіць Караткевіча, але той праўдамі і няпраўдамі на допытах адмаўляў свае сувязі з іншымі. Напрыклад, калі пыталіся пра гісторыка Алеся Ліса, Караткевіч перавёў усё ў жарт. А што ў нас можа быць супольнага? Я п'ю, а ён не п'е. Некаторым гэта каштавала кар'еры. Мікола Чарняўскі замест таго, каб пісаць кнігі, займаўся афармленнем будынку. Дарэчы, надпіс «Подвиг народа бессмертен» на пляцы Перамогі ў Менску акурат яго работа той пары. З таго часу таксама вядомы асяродак на Паддашку, бо яго сябры збіраліся ў майстэрні мастака Яўгена Куліка, даслоўна на Паддашку. Майстэрня месцілася ў доме з гадзіннікам насупраць будынку КДБ на праспекце ў Менску. Мастак меў нават таемны знак. Павешаў на вакно белы рушнік. Значыць, можна прыходзіць. Прыходзілі Зянон Пазняк, Мікола Ермаловіч, Владзімір Караткевіч, таксама літаратуразнаўца Мікола Прашковіч. Апошняга спецслужбы ўзялі ў абарот і зламалі. Ён быў вымушаны аддаць нават схаваныя рукапісы Ларысы Геніюш. Таксама яго раскруцілі на тое, каб даведацца прозвішчы іншых. Так пайшла новая хваля допытаў і звальненняў. Лёс самога Пашковіча склаўся трагічна. Працаваў грузчыкам, запіў і згарэў у будынку. Вядома, што людзі з розных асяродкаў у кампанію ведалі адно аднаго. Перасякаліся, на вялікі рахунак гэта было адно шырокае кола людзей. Дык вось, папярэджанне для іншых, прынамсі, ёсць такая версія, мела стаць гісторыя мастака Лявона Баразны. 15 жніўня 1972 году ударам нажа ў сэрца яго забілі ў дворыку кінатэатра Перамога ў Менску. А вось забойцамі нечакана аказаліся браты Золатавы, сыны палкоўніка КГБ. Храналагічна гэта акурат супала з раскручваннем справы акадэмічнага асяродку. Супадзенне? Напішыце сваю версію ў каментарах. Тут варта разумець тактыку беларускіх дысідэнтаў. Бо тыя вырашылі не выходзіць публічна на пратэст, скажам, у 1968 годзе, падчас праскай весны. Бо вынік для тых, хто выйшаў, быў бы цалкам відавочны, а эфект акцыі мізерны. У Маскве выйшлі, іх арыштавалі чалавек 5. Але расійская мова не паменшылася ад гэтага. А нам нельга было падстаўляцца, згадваў Чарняўскі. То бок, у беларускіх дысідэнтаў, у адрозненні ад расійскіх, была іншая нацыянальная сітуацыя. Расійскую мову і культуру ніхто не вынішчаў. А вось беларуская трымалася толькі на інтэлігенцыі. Адсюль іншая тактыка. Шукаць аднадумцаў, ды нават змушаць іх уступаць у партыю, каб рабіць кар'еру. Навошта? Каб мець сваіх людзей у выдавецтвах, рэдакцыях, нават у якой колечы беларускай энцыклапедыі. Бо хто, калі не яны? Але тая ж вясна 1968-га у нас усё адно адгукнулася. За крытыку савецкага ўварвання быў арыштаваны малады Анатоль Сідарэвіч, будучы інтэлектуал, журналіст, гісторык. Яго не пасадзілі, не. Але цалкам здаровы чалавек апынуўся ў менскай другой клінічнай лякарні. Там яго нібыта лекавалі ад шызафрэніі. А гэта было сапраўды страшнае ноу-хау савецкай улады. Прызнаваць апазіцыю хворымі, ды сілай пічкаць медыкаментамі. Маўляў, не можа быць чалавек, якому не падабаецца савецкі лад, здаровым. Праўда ж? Іміджава ўладзе не патрэбныя былі лішнія палітвязні. Адсюль катаванні ў лякарнях пад выглядам гуманнага лекавання. Падобны лёс чакаў, напрыклад, Кіма Хадзеева, студэнта філфака БДУ, якому не спадабалася пастаноўка «Князь возера» ў Менскай оперы. Спачатку адлічылі з унівэру, але той далей крытыкаваў савецкую культуру. Так трапіў у вар'ятню. Акурат там, дарэчы, ён пазнаёміўся з іншымі палітычнымі Юрыем Анхенвальдам, Паўлам Уліцыным, Александрам Асарканам. Урэшце, у 62-м годзе Хадзеева асудзілі за распаўсюд самвыдату, ужо на сапраўдны турэмны тэрмін. Артыкул 67 Крымінальнага кодексу БССР. Антысавецкая агітацыя і прапаганда. Сілавікі разлічвалі, што падобныя людзі пасля выхаду на волю стануць адкідамі грамадства. Але неардынарны інтэлектуал Хадзееў стаў культавай фігурай менскага андэграунду, а ягоная кватэра месцам сустрэчаў. Калі цікава, можаце пачытаць раман Някляева «Аўтамат з газіроўкай» і без.
пра Менск 60-х. Там ёсць і Кім Хадзеяў. Навогул, сходкі інтэлігенцыі на кватэрах паводле органаў ужо былі падазронай з'явай. 1965 год, справа Вакулоўскай. Лідія Вакулоўская, літаратарка, сцэнарыстка, да яе на кватэру часта прыходзілі сябры. Размаўлялі, абменьваліся літаратурай. І вось уявіце, што КДБ з гэтага зляпіў цэлую справу. Закватэрныя пасядзелкі. І сам Машэру, выступаючы перад партыйным актывам, рапартаваў. Кампетэнтныя органы ўскрылі антысавецкі нарыў. Во як. Легендай супраціву стаў Міхась Кукабака. Проста ўявіце, што чалавек адседзеў у скупнасці па лагерных і прымусовых лякарнях 17 гадоў. А ўсё пачалося з таго, што Міхась адмовіўся ўдзельнічаць у правакацыі КГБ супраць нямецкага дыпламата. Такое органы не прабачаюць. І пачалося. Прызнавалі шизафрэнікам, параноікам, грамадска небяспечнай асобай. У прэсе называлі гітлерыстам. Але чалавек быў прынцыповы. На судах не прызнаваў сваёй віны, адмаўляўся пісаць просьбы аб памілаванні і нават у калоніях дапамагаў іншым вязням пісаць скаргі ў пракуратуру. Не ламаўся. Выходзячы на свабоду, Кукабака неаднойчы прасіў дазвол на выезд з Савецкага Саюзу. Яму не давалі. І зноў садзілі. У яго абарону выступалі акадэмік Сахараў, Віктар Нікіпелаў. Пра яго пісала Нью-Йорк Таймс. А беларусы-эмігранты праводзілі маніфестацыю ў яго падтрымку. Дарэчы, у ЗША тады працаваў камітэт абароны вязняў сумлення Беларусі. Урэшце, Кукабака выйшаў на свабоду толькі ў 1988 годзе. Праз год, у 89-м, незалежная псіхіятрычная экспертыза ў Маскве засведчыла, што ён цалкам псіхічна здаровы, але страчаныя гады, сілы, нервы ніхто вяртаць не збіраўся. Безумоўна, гэта далёка не поўная гісторыя беларускага дысідэнцкага руху. Там былі розныя людзі, беларускамоўныя, расейскамоўныя. Адным балела несправядлівасць савецкай сістэмы, іншым немагчымасць выехаць за мяжу. Але ўсіх іх яднала адно – прага свабоды. Немагчымасць быць сабой у таталітарным грамадстве. Ці была іх тактыка слушнай? Самвыдат, кнігі, асяродкі? Ці можна было прабіць па-іншаму? Напішыце ў каментарах. Ну і падпісвайцеся на наш канал, калі не хочаце прапусціць наступныя відэа. Таксама вы можаце падтрымаць нас праз падпіску на Patreon ці зрабіць разовы донат у Stripe. Спасылкі знойдзеце ў апісанні пад ролікам. Усяго найлепшага і да сустрэчы!